Прибывшие на место пожара выратавальнікі застали полностью охопленный огнем приватный драўляны дом. За паўгадзіны пожар был ликвидованы. 70-гадовы уладальнік будынка на момент пожара находился ў больнице. За домом приглядаў 67-гадовы брат. По папярэдняй версии, менавіта яго абгарэлы труп и был знойдзены на ложку. Всегда тут сбор был, выпивки, гулянки. Ну да вот и дошло до этого. Он-то сам хозяин больницы. А брат его отапливал. Ну, тоже самый брат, який. И тот, что в больнице. Короче, это остались, наверное, два вот этих мужчины, которые вот такие себя ведут. Сёння на месцы пожара працуюць супрацоўнікі МНС і следчага камітэта. Разглядаюцца версіі парушэння правілаў эксплуатацыі пячнога абсталявання і курэння ў ложку ў нецвярозым стане. За мінулы год у Пінскім раёне зафіксавана 95 пажараў, з іх 39 на тэрыторыі горада, астатнія 56 у сельскай мясцовасці. У агні загінулі 6 чалавек. Адметны той факт, што за выключэннем аднаго смяротнага выпадка ва ўсіх астатніх прычынай стала парушэнне элементарных правіл бяспекі і злоўжывання алкаголем.